Прывітанне, сябры, з вами Алесь Пазняках. Это значит, что вы глядите чарговы беларускі крок. Так, я крышачку мокры, бо ідзе дождж, шоу зранку і зараз крыху кропае дождж. Але сёння адбываецца вельмі важная справа для Брукліна, праходзіць фэст Atlantic Antec. Гэты фэст святкуецца тут з 1974 года. І калі б не ковід, на сённяшні год яму было б ужо 50 год. А так Atlantic Antec святкуе сваё 49-годдзе. І ў сувязі з гэтым таксама беларуская супольнасць разам з украінцамі гандлююць для падтрымкі збройных сіл Украіны і асабіста палка Каліноўскага. Калі ласка, запрашаю вас на гэты фэст, будьце разам з беларускім крокам. Фестываль Atlantic Antec у Нью-Йорку, які прадстаўляе карпарацыя мясцовага развіцця Atlantic Avenue, праходзіць штогод у даунтауне Брукліна на Atlantic Avenue у канцы верасня або пачатку кастрычніка. Фэст адбываецца стабільна, незалежна ад надвор'я штогод. Адзінае выключэнне – гэта год 2020, калі здарылася пандэмія каронавірусу. Найстарэйшы і найбуйнейшы вулічны фестываль Брукліна ахоплівае 10 кварталаў Atlantic Avenue. Тут ідзе гандаль усім – ежай, адзеннем, рамеснымі і ювелірнымі вырабамі. Мінакі могуць прашпацараваць па перакрытай дарозе, абапал якой расстаўленыя намёты, з сябрамі і сем'ямі, каб атрымаць асалоду ад сваіх любімых страў і проста весела прабавіць час. На Atlantic Antec прадстаўлены кухні ўсіх кантынентаў свету. Тут нават самы вялікі гурман можа знайсці для сябе нешта цікавае і экзатычнае. Таксама тут ладзяцца канцэрты, ёсць вялікая дзіцячая пляцоўка, ходзяць фокуснікі і калоны бубначэй. Беларусы, якія маюць праваслаўны сабор на Atlantic Avenue, таксама штогод прадстаўляюць свае стравы на дэгустацыю і набыццё пакупнікам. Нашы дранікі, галубцы, тушаную капусту і іншае тут добра ведаюць і набываюць. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне сродкі, якія збіраюцца падчас правядзення фэста, беларуская грамада накіроўвае на полк Кастуся Каліноўскага. Таму, калі хтосьці робіць продаж на Atlantic Antec для развіцця ўласнага бізнеса, беларусы працуюць як валанцёры для патрэб беларускага вайсковага падраздзялення ў складзе ўзброеных сіл Украіны. Аплачанае месца беларусы маюць штогод для гандлю адразу насупраць сабора святога Кірыла Тураўскага беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Тут выстаўляюцца намёты і ідзе гандаль. Да дапамогі падключаюцца і ўкраінцы. Агульнымі намаганнямі і быў прадстаўлены беларускі блок фэста. Я тут з 96-го году, памятаючы даўнія часы, вось наша царква мае вялікія стасункі з зборам кіл, які арганізуе ўсё гэта. Таму вельмі прыемная атмасфера заўсёды. Год на год не прыходзіцца. Зараз людзей звычайна не так шмат, але вось гэта традыцыя, мы захоўваем яе. І вось пабачыце, як нашы дзяўчынкі працуюць, хлопцы працуюць. Вельмі прыгожая атмасфера, людзі падтрымліваюць, людзі падыходзяць, заўсёды цікавяцца. І самае цікавае, што праз час ты адчуваеш, што гэта традыцыя, і людзі ўжо ведаюць тое, што мы тут робім. Яны вельмі цікавяцца. Я нават бачу твары, якіх я ведаў 10-15 год таму назад. Таму это ўжо як традыцыя, як уже пакаленне з пакалення яны прыходзяць, цікавяцца, бяруць у нас ежу. Вельмі цудоўна. Падчас фэста заўсёды перакрываецца дарога, і Atlantic Avenue робіцца на некалькі гадзін раз на год вуліцай для мінакоў. Па ёй можна нетаропка прайсціся і паглядзець на якія-небудзь цікавосткі. Я прайшоў яе амаль усю, здымаючы адпаведныя моманты для беларускага крока. Дарэчы, блогераў тут хапала, і адзін з іх нават падсняў мяне, як я здымаў намёты з беларускімі стравамі.
Надвор'е ў Нью-Йорку, азмрочанае ідучым з Фларыды ураганам Хелен, датыкнулася нават поўначы Злучаных Штатаў Амерыкі. Хелен ударыў па паўднёвым усходзе краіны і выклікаў маштабнае разбурэнне. Увогуле загінула сама меней 130 чалавек, большасць з якіх жылі ў паўночнай і паўднёвай Караліне, дзе наступствы стыхійнага бедства былі найбольш сур'ёзнымі. Раней Хелен абрынуўся на Фларыду, а затым накіраваўся ў іншыя штаты. Ужо ў суботу 28 верасня непасрэдна перад святам у Нью-Йорку было змрочна і дажджліва. У нядзелю дождж не сціхаў да 3 гадзін дня. Гэта, канечне ж, адбілася на продажах, бо калі з неба лье, тады самі разумееце, хто дзе знаходзіцца. Змагаючыся з надвор'ем, мы ставілі намёты для гандлю. Не ведаючы яшчэ, што адбываецца ў паўднёвых штатах, жыхары Брукліна пад дажджом усё ж павыходзілі на Атлантык-Антык. Сябры, якое б надвор'е не было, давайте памятаць аб тым, што добры настрой, ён стварае пазітыў і прыцягвае людзей. А таму я думаю, што у нас, як у беларусаў, на Атлантык-Антык сёння ўсё атрымаецца. Я проста ў гэта веру. Прывітанне, сябры. Зараз мы Атлантык-Антык, 2024 год. Але ж надвор'е, паглядзіце, якое, вельмі пасмурнае. Мы не здаемся, мы ўсё прадаем. Наши potato latkes, stuffed cabbage. Але у параўнанні з прошлым годам, канешне, трошкі продаж ідзе так-сяк. Но мы спадзяемся, надзею не губляем. Так. Трошкі купляюць, яшчэ не вечар, можа надвор'е распагодзіцца і будзе добра. Шмат народу рознага. Прыходзяць нашы людзі, якія заўсёды купляюць, кожны год прыходзяць і зараз. Так што мы спадзяемся, што мы зробім добрую касу. Настрой выдатны, дзень цудоўны. Надвор'е, шчыра кажучы, так сабе, але нічога, у спадзевах на лепшае. Штосьці прадаецца, штосьці не вельмі, але самае галоўнае, цудоўная кампанія, цудоўны настрой, все астатняе перажывем. Жыве Беларусь, слава Украіне! Сябры, у беларускага крока ўжо ёсць адно відэа з Атлантык-Антык. Вы можаце яго паглядзець, і яно з'явіцца вось тут. У мінулым годзе на Атлантык-Антык свяціла сонейка. Народу было шмат і гандаль ішоў бойка. Розных перформансаў, выстаў, канцэртаў было значна і значна больш. А вось і кадры з мінулага года. 3-4! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Слава Украіне! Самы стары і вялікі вулічны фестываль у Брукліне з працягласцю амаль 2 кіламетры адбыўся, нягледзячы на перашкоды. Цяжка нават сказаць, што тут не адбываецца. Дождж, канешне ж, падкарэктаваў разнастайнасць мерапрыемстваў, але народ у цэлым усё роўна, як было бачна, застаўся задаволеным. Дзе б не праходзіла якая-небудзь актыўнасць, людзі збіраліся там. А як дождж патроху пачаў сціхаць, свята пайшло на поўніцу. І народу значна прыбавілася. Дарэчы, на Атлантык-Антык я сустрэў свайго мінулагодняга знаёмага. Ён ёсць на відэа 2023 года. Грэга Дубіна, прафесійнага фокусніка, продкі якога калісьці прыехалі са Слоніма ў Амерыку. Грэг Дубін – амерыканец, але памятае свае карані, а гэта ён у мінулым годзе. Привітання! Hello, Belarusian steppe. I am Greg Dubin, magician, former son of Belarus. It's great to see you guys again. See you guys every year here at the Atlantic Antic. Thanks for coming out. Yeah. Сябры, дождж яшчэ ідзе. Я цалкам мокры, ўжо змяніў 2 байкі. Але не ў гэтым справа. На вуліцы цёпла, Атлантык-Антык працягваецца. Вось людзей вельмі шмат, хаця пад парасонамі людзі, але
з дзецьмі, сем'ямі, усе прыходзяць на гэтае свята. А я нагадваю, што беларускі крок таксама можна падтрымаць. Можна заданаціць на беларускі крок. Усе спасылкі будуць пад гэтым відэа, а таксама у апісанні профіля канала. Можна падтрымаць беларускі крок праз Patreon, PayPal альбо Buy Me a Coffee. Усім дзякуй за падтрымку. Фэст Атлантык Антык збірае беларускіх сяброў не толькі з Нью-Йорка, але і іншых месцаў. Акрамя сям'і Ігара і Маргарыты, якія завіталі з Філадельфіі, на Атлантык Антык прыехаў і Павел, таксама з гэтага горада. Ён часты госць у беларускай грамадзе ў Брукліне і заўсёды дапамагае там, дзе патрэбныя рукі. Мои дорогие сябры, сегодня первый раз я опынулся на цудоўным фестывалі ў Нью-Йорку Атлантык Антык, і ён адбываецца тут кожны год, напэўна, адзін і той жа час, да? Вельмі шмат людзей, гэта такое вельмі цудоўнае мерапрыемства, калі людзі выстаўляюць палаткі, адбываецца гандаль, усе нешта ходзяць глядзяць, дзеляцца друг з другом сваімі ўражаннямі. Вось. Мне ўсё вельмі падабаецца, але справа ў тым, што надвор'е сёння крыху кепскае, і гэта ўсё порціць крыху празднік, але нягледзячы на ўсё гэта, народу шмат. Вось, все ходзяць з парасонамі, таму гэта не перашкаджае нашаму святу. Таксама сёння і наша арганізацыя займаецца гандлем. Гэта наша беларуская ежа, якую мы гатуем на месцы ў царкве. Кожны дапамагае, хто чым можа. Хто выносіць палаткі, хто гатуе ежу, хто стаіць, гандлюе. Але все мы робім одну справу, усе гэтыя грошы пойдуць на Украіну, нашим хлопцам. Ну і як жа не зняць абутак і не прайсціся па вуліцы падчас дажджу, адчуць свабоду і задаволенасць ад жыцця. Yeah, I know. Заўважыў одну рэч, што калі дождж трошку сціхае, тады народу становіцца больш і на вуліцы неяк весялей. Таму цяпер дажджу няма, і я бачу, што народ сапраўды шпацыруе, людзі набываюць, людзі проста ходзяць па вуліцах, і больш людзей стала падыходзіць да шапікаў, дзе наше беларускае прадстаўніцтва гандлюе рознымі стравамі беларускай кухні. Вось, калі дождж ідзе, народу значна і значна менш. Цяжка пералічыць усіх, хто дапамагаў у правядзенні беларускага блока Атлантык Антык. А гэта шматлікія валанцёры, якія бескаштоўна, ахвяруючы часам і ўласнымі справамі, спрычыніліся да мерапрыемства. І яно б не адбылося без сяброў беларуска-амерыканскага зазіночання, найстарэйшай беларускай арганізацыі ў ЗША. Адна з асаблівасцей фэста Атлантык Антык тое, што можна выкідаць абсалютна ўсё пасля яго правядзення. Таму, скарыстаўшыся такой магчымасцю і адкінуўшы беларускую беражлівасць, трэба было зрабіць ачышчэнне сабору беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Смеццевыя кантэйнеравозы вывозяць у ноч пасля Атлантык Антык усё, што выстаўляецца на вуліцу. Такая магчымасць зрабіць гэта бескаштоўна здараецца толькі раз на год. У Нью-Йорку дорага заказваць спецыяльны кантэйнер для вываза смецця, а зручны час аказаўся магчымасцю вывезці розную непатрэбшчыну, якая назапашвалася ў саборы гадамі і нават дзесяцігоддзямі. Атлантык Антык гэта яшчэ і добрая нагода раз на год выкінуць усё смецце. Вось гэта смецце
якое з нашай царквы святога Кірыла Туровскага. Ну, праўда, яно не за год збіралася, але капілася працяглы час. Вырашылі ў гэтым годзе пазбавіцца абсалютна ад усяго. Ёсць нагода. На жаль, святы заканчваюцца. Скончыўся і Атлантык Антык. Жыццё працягваецца. Святы, яны вельмі кароткія. Будзённасці, на жаль, значна больш. Таму працягваем жыць і прыносіць карысць у тых умовах, у якіх мы знаходзімся усе цяпер у эміграцыі. Жыве Беларусь і слава Украіне! Сябры, я хочу вам таксама падзякаваць за тое, што вы даглядзелі гэты крок да канца. Спадзяюся, што вам было цікава, а калі так і вы яшчэ не падпісаліся на беларускі крок, і для вас гэта бяспечна, то калі ласка, падпісвайцеся і дапамагайце беларускаму Ютубу прасоўвацца ў глобальным сеціве. І напрыканцы лагічна, каб з'явілася сума ад продажу на Атлантык Антык, але па словах менеджеркі беларускага блока Атлантык Антык спадарыні Людмілы Хомчынкі, сума будзе агалошаная сярод сваіх, сярод валанцёраў, сярод тых людзей, якія спрычыніліся да правядзення гэтага фэста. А ўсе сабраныя сродкі, як было заяўлена, пойдуць на падтрымку нашых ваяроў ва ўкраіне. Атлантык Антык гэта таксама магчымасць прадэманстраваць беларускую прысутнасць сярод іншых народаў у такім вялікім мегаполісе, як Нью-Йорк-Сіці. Дзякуй вам за падтрымку, дзякуй за тое, што глядзіце, каментуйце гэтае відэа і да новых крокаў, сябры!